Я хочу провести вас по земле белорусской. Гэтымі словамі Владимир Краткевич пачынаў один з сваіх нарысаў. А я хочу провести вас по юбилейной экспозиции, падрыхтаванай у Центральной навуковой бібліятэцы да 90-годзя з дня нараджэння беларускага класіка. Сёння кожны з тых, хто наведае выставу, ці будзе знаёміцца з экспанатамі, якія у нас дэманструюцца на паліцах, можа пабачыць нешта новае, вельмі цікавае, можа даведацца аб чым-то раней невядома. На нашай выставе можна азнаёміцца з рэдкімі цікавымі фотаздымкамі сямейнага альбома Владзіміра Семёновича Караткевіча. Тут фотаздымкі маці Надзеі Васильевны. Вельмі цікавыя фотаздымкі, якія былі зроблены падчас заключэння шлюбу. Можна разгледзець, у якой разгубленасці, ці можа з гумарам, ставіўся Владзімір Семёнавіч Караткевіч да гэтай сур'ёзнай падзеі. Таксама на выстаўкі можна азнаёміцца з вядомай ўжо аўтабіяграфіяй, як пад назвай «Дарога, якую прайшоў», а таксама біяграфічнымі даведкамі пісьменніка. Владзімір Семёнавіч Караткевіч вядомы як паэт, празаік, драматург, публіцыст, кінасцэнарыст, крытык. І экспануюцца тыя дакументы, якія адлюстроўваюць яго творчую дзейнасць на працягу ўсяго яго, на жаль, не вельмі доўгага жыцця. На экспазіцыі можна азнаёміцца з дакументамі, якія засталіся з часоў вучобы пісьменніка ў Кіевскім дзяржаўным універсітэце. Вельмі цікавыя занатоўкі, якія былі зроблены падчас лекцый, ці вельмі цікавыя малюнкі, якімі былі аздоблены канспекты яго лекцый. Таксама можна пабачыць дакументы, якія засталіся часоў працы Владзіміра Семёновича ў лісавіцкай сярэдняй школы. Гэта спіс вучняў, гэта характарыстыка дырэктара школы на маладога настаўніка. Гэта вельмі цікавыя занатоўкі аб працы з вучнямі. Былі планы паступлення ў аспірантуру, але здарылася так, што ўзялі іншага маладога чалавека. І Караткевіч знаходзіў асалоду ў працы настаўнікам, прыдумаў нейкія заданні, запісываў і занатаваў нешта ў самаробных кніжачках. А вось і вельмі цікавыя самаробныя кніжачкі Владзіміра Караткевіча. Яны былі зроблены падчас працы настаўнікам у лісавіцкай сярэдняй школы. Яны датаваныя 54-56 гады. Вось можна пабачыць календар, спіскі вучняў, заўвагі нейкія, замалёвачкі. Дзе ж яны, тыя замалёвачкі? Вось яны аздобленыя, гэтыя кніжачкі, замалёўкамі. Недзе адзнакі вучняў, недзе нейкія планы, куды пайсці, як цікавей правесці той ці іншы урок. А вось вельмі цікавыя даведкі аб вучобе Караткевіча на вышэйшых літаратурных і сцэнарных курсах у Маскве. Літаратурныя курсы 58 год, сцэнарныя курсы 1960 год. І, дарэчы, лічыцца, што Караткевіч быў на той час адзіным пісьменнікам, а мог кінасцэнарыстам, які вучыўся на гэтых вядомых вышэйшых літаратурных курсах у Маскве. Ярка і непаўторна раскрыўся талент Владзіміра Караткевіча ў паэзіі. Вершы былі першымі друкаванымі творамі пісьменніка. У нас можна пабачыць выразку з газеты «Ленінскі прызыў».
были опубликованы ў 1951 годзе два верша Владимира Караткевича Якубу Колосу, и здесь будет канал. Цікава, что два верши и две мовы. Якубу Колосу написаны в белорусской мове, а здесь будет канал на русской. Поэтичная творчасць Владимира Караткевича представлена чарнавікамі і віршамі, пачынаючы з канца 1940-х гадоў і да апошніх вершаў, якія былі напісаны ў 1984 годзе, незадоўга да яго смерці. Для рукапісаў 1950-х гадоў характэрна наяўнасць замалёвак пісьменніка на палях чарнавіку. Можна пабачыць літаратурны дзённік Владимира Караткевича з апавяданнем «Багун трава». Напісана яно было на рускай мове з прысвячэннем «Мілай маёй маме Н.В. Грынкевіч пасвящаю». Трэба адзначыць, што для рукапісаў паэтычных твораў 1950-х і 60-х гадоў характэрна наяўнасць малюнкаў і замалёвак пісьменніка, паэта. І гэта звычка застанецца з Караткевічам да апошніх дзён яго жыцця. Ён нешта будзе накідваць, нешта запісываць, прадумываць нейкія сюжэты і рабіць замалёўкі. І з гэтымі унікальнымі дакументамі сёння можна пазнаёміцца на нашай экспазіцыі. Сярод вершаваных твораў Караткевіча у яго архіве захаваліся вельмі цікавыя аўтографы вершаў 60-х і 70-х гадоў. Можна нават прачытаць апошні верш, які быў прысвечаны Васілю Быкаву, напісаны ў 1984 годзе. Трэба значыць, што на асобных вершах Караткевічам была пазначана не толькі дата, дакладная, калі гэты верш пісаўся, але і пазначым час. Вось, напрыклад, 23 лістапада 1981 года, 12:05 паўноч. Нельга не адзначыць і рукапісны зборнік вершаў, апошні зборнік «Быў, ёсць, буду», які склаў сам пісьменнік. Ён быў падрыхтаваны да друку, але, на жаль, сам Караткевіч не дачакаўся гэтага зборніка ў друкаваным выглядзе. Ён ужо выйшаў пасля смерці паэта. Але назва гэта будзе вельмі доўга гучаць як запавет пісьменніка «Быў, ёсць, буду». І дзе ў адным з вершаў ён пісаў так: «Я імгненне жыву і памру на імгненне, і ў думцы, і ў слове сваім аджыву». Шырокае прызнанне Владзіміру Караткевічу прынесла проза. У сваім інтэрв'ю «Нельга не быць гісторыкам» пісьменнік адзначаў тры творы, асабліва дарагія яму: «Каласы пад сярпом тваім», «Чазенне» і «Ладзя роспачы». Сярод творчых дакументаў у архіве пісьменніка захоўваецца рукапіс і падрыхтаваны да друку машынапіс рамана «Каласы пад сярпом тваі», які займае цэнтральнае месца ў творчасці Владзіміра Караткевіча. Раман быў прысвечаны маці. Можна пабачыць першыя старонкі рукапісу рамана, а таксама чарнавыя накіды да другой кнігі рамана «Брань» і трэцяй кнігі «Груганнё». Вельмі цікавая запіска Караткевіча, дзе ён піша Дубашынскаму, што ён абавязуецца здаць заканчэнне рамана «Каласы пад сярпом тваім» у 1982 годзе. Загадка сёння не разгадана. Усё ж лічыцца, што планавалася прадаўжэнне рамана, ці яно было, але было згублена падчас крадзяжу з кватэры Караткевіча на Карла Маркса. У сваім інтэрв'ю «Любую справу рабіць
Хвацка пісьменнік так апісываў пачатак працы над тым ці іншым творам. Калі я ведаю, аб чым пісаць, я ведаю і як пісаць. Таму у мяне практычна няма чарнавікоў, ёсць толькі накіды сюжэта. Накіды гэты падобныя на галаваломку, сам чорнаву зломіць. Там усё, героі, абстаноўка, планы месца дзеяння, жыллё дзейных асоб, аж да таго, што відаць з кожнага акна, падрабязныя біяграфіі герояў і так гэтак далей. І вось мы бачым чарнавыя накіды чорнага замка Альшанскага. Вось гэта творчая лабараторыя пісьменніка, гэта чарнавікі, у якіх сам чорт ногу зломіць. Гэта нейкія другія запісы. А вось і вельмі цікавы дакумент, які захаваўся сярод рукапісаў. Ці ведаеце вы сюжэт рамана? Каб разгадаць тайну зашыфраванага пісьма, галоўны герой павінен быў наматаць стужку на кій пэўнага дыаметру. І вось была, захавалася такая з паперы стужка, дзе Караткевічам на ўскос былі нанесены літары. Гэта само пасланне, а гэта, відаць, як наматаць гэтую стужку, щоб прачытаць гэтае пасланне. Ось яна неяк наматавалася. Гэта сведчыць аб тым, што Караткевіч сам правяраў, як гэта можна зрабіць, і наматываў на нейкі кій пэўнага дыаметру. А вось вельмі цікавыя дакументы. Гэта першапачатковы план дзікага палявання караля Стаха. Можна бачыць, ось схематычна намаляваны месца дзеяння твора. А вось радавец, так назваў Караткевіч гэтую схему, радавец Яноўскіх. І таму, калі пісьменнік гаварыў, што у яго няма чарнавікоў, ён, відаць, трошачкі хітраваў. Чарнавікі ўсё ж былі. Сярод творчых матэрыялаў пісьменніка захаваліся чарнавыя накіды і аўтографы яго шматлікіх апавяданняў, сярод якіх былі «У мяне медведзі», «Краіна цыгання», «Вялікі шаньян», «Карней мышыная смерць» і іншыя. Можна пабачыць чарнавыя накіды плана і аўтографы апавядання «Крыж Аняліна». Это вельмі цікава, што да многіх сваіх твораў Караткевіч маляваў планы мясцовасці, яны захаваліся ў архіве, дзе было или ці праходзіло дзеянне таго ці іншага твора. «Зямля пад белымі крыламі» – гэта самы амаль вядомы нарыс Караткевіча, і выстава наша носіць назву «Сын зямлі пад белымі крыламі». Мы дэманструем на экспазіцыі аўтографы і накіды да гэтага вядомага нарыса. Караткевіч публіцыст, на жаль, прадстаўлены толькі трыма артыкуламі, якія найбольш адлюстроўваюць яго грамадзянскую пазіцыю. Гэта вельмі цікавы чарнавік пад назвай «Господину председателю второй специальной сессии Генеральной Ассамблеи ООН по разоружению от белорусского писателя Владимира Караткевича». Гэта роздум над адным праектам, які быў напісаны ў саўтарстве з Адамам Мальдзісам. Гэта якраз артыкул, што аб праекце стварэння помніку Максіму Богдановічу. Вось можна пабачыць, што была зроблен план
дзе гэты помнік магчыма было б жадана размясціць. Пазначан скульптар Вакар Сергей Михайлович. Праект помніка Богдановичу. І артыкул вядомы «Мова, што я думаю пра табе». Сведкамі кінематаграфічнай дзейнасці Караткевіча з'яўляюцца шматлікія сцэнарыі мастацкіх і дакументальных фільмаў, сярод якіх «Чорны замак Альшанскі», «Христос прызямліўся ў гародні», «Дзеці вялікай ракі», «Дневнае сонца», «Памяць», «Чорны дуб» і гэтак далей. Можна пабачыць вельмі цікавыя фотаздымкі, якія былі зроблены падчас здымак фільма «Христос прызямліўся ў гародні». Караткевіч спрабаваў сябе ў ролі манаха. Але фільм, на жаль, быў пакладзены на полку. Былі рэцэнзіі адмоўныя, і, на жаль, «Христос прызямліўся ў гародні» так і праляжаў на полкі амаль 22 гады. Вельмі цікавы лёс сцэнарыя мастацкага фільма «Гнеўнае сонца». Першапачатковая назва «Соль зямлі». Навелы да гэтага фільма Караткевіч пачаў пісаць яшчэ ў 50-е гады. Якія былі за увагі да гэтага сцэнарыя, сёння мы не ведаем, але абмеркаванне было не раз, і знаходзіліся нейкія заўвагі, і сцэнар адкладалі і адкладалі. Вось замалёўкі, якія зрабіў Караткевіч падчас абмеркавання гэтага сцэнарыя. І мы бачым, замалёўкі зроблены прафесійна. Гэта аб чым гаворыць? Аб тым, колькі часу вялося абмеркаванне сцэнара, што за гэты час можна было зрабіць шыкоўныя малюнкі на палях гэтых лісткоў паперы. Таксама можна пабачыць фрагменты кінасцэнарыя «Чорны замак Альшанскі» і «Дзікае паляванне караля Стаха». Ёсць запрашальныя білеты на прэм'еру гэтага фільма. Паказ гэтага фільма адбываўся ў Доме кіно ў Маскве. І гэты запрашальны білет даслала перакладчыца твораў Караткевіча Валянціна Шчадрына. Вось як цікава рабіў каментарыі сам пісьменнік, калі перадаваў пры жыцці частку свайго архіва. Дакументы былі ў пап. І былі зроблены такія заўвагі. Ось што пісаў ён наконт сцэнарыя к фільму «Гнеўнае сонца» ці «Сонца зямлі». Адзін з бясконцых варыянтаў, было іх штук 9, і кожны член рэдакцыйнага савета на кожным новым пасяджэнні, абмеркаванні, забываўся на папярэдняе і патрабаваў зусім процілеглага таму, што патрабаваў 2 тыдні назад. І сцэнар рабіўся горшы і горшы. Ось за увагі наконт рэжысёрскага сцэнарыя «Хрыста». Так, піша Караткевіч, сцэнар з маімі заўвагамі. Марны лямант у пустыні. Ось за увага да рэжысёрскага сцэнарыя іншага мастацкага фільма «Красны агат». Трызненне сівой кабылы, клічнік. Караткевіч быў незадаволены сцэнарыем мастацкага фільма «Дзікая ахота караля Стаха». Фільм меў вялікі, велізарны поспех. І адбылася прэм'ера ў Мінску. Была прэм'ера фільма ў Маскоўскім доме кіно. А ў 1981 годзе ось такі часопіс «Франция СССР» даў анонс прэм'еры гэтага фільма ў Парыжы. Пяру Караткевіча драматурга належыць шэраг п'ес, сярод якіх «Млын на сініх вірах»,
Трошки далі ад місяця Кастусь Каліновскі, званы Віцебска, калыска чатырох чараўніц, маці Урагану і іншыя. За увагі Караткевіча на адзін з варыянтаў п'есы, а таксама за чарнавыя накіды з яго малюнкамі да п'есы Кастусь Каліновскі, якая мела першапачатковую назву «Смерць і неўміручасць Кастуся Каліновскага». У 79 годзе у беларускім дзяржаўным тэатры імя Якуба Колаўца адбылася прэм'ера драмы «Кастусь Каліновскі». Гэта унікальны дакумент, афіша з аўтографамі удзельнікаў спектакля. Паводле аповесці Караткевіча «Дзікае паляванне караля Стаха» Солтанам была створана опера, а па яго лібрэта Смольскім, Дмітрыем Смольскім была напісана опера «Сівая легенда». Вось можна пабачыць вельмі цікавыя і унікальныя дакументы. Гэта праграма прэм'еры оперы у беларускім тэатры оперы і балета у 1978 годзе з аўтографамі і некі даже запіс такі даравальны тых, хто быў запрашаны на гэтую прэм'еру. А вось вельмі цікавыя запісы пад назвай «Аснова для лібрета гераічнай оперы с арыентыраўным спіскам дзейнічаючых лиц». Гэта за ўвагі Караткевіча, які быў вельмі здольны і мастак, і спевак. Ён ведаў вельмі многа народных песень. І гэтак ён піша, што патрэбна для выканаўца оперы. Ён павінен мець мецца-сапрана нізкая, альбо барытон, можа быць барытанальны бас. А вось крестьянин-стрелок, тенор. Далей піша, если найдется, то лучше бы подводка. Именно тот высокий дисконт, что встречается только в Белоруссии и на Дону, чтобы, кстати, и делал украшающую мелодию в отличие от нижних голосов. А зараз вельми цікавый раздел нашей экспозиции, які дэманструе талент, яшчэ адну грань талента Владзіміра Караткевіча, гэта яго прыхільнасць да малюнка не толькі як замалёўка на палях рукапісу, але і самадастатковыя сюжэты. Экспануюцца малюнкі Караткевіча розных гадоў. Першы малюнак мае на адвароце подпіс. Малюнак выкананы тушшу. Гэты подпіс маляваў, калі было год 18. Гэтыя малюнкі сёння на нашай экспазіцыі. Гэта партрэтныя замалёўкі, малюнкі на гістарычныя тэмы, ілюстрацыі да ўласных твораў, сяброўскія шаржы, выкананы алоўкам, чарнілам і тушшу. Асобныя малюнкі маюць подпісы і тлумачальныя запісы, а частка з іх пазначана крыптанімам УК. Вельмі небольшая частка дакументаў прысвечана сяброўскім сувязям Караткевіча. Можна было б выставіць вельмі шмат нейкіх паштовак, запісак, пісьмаў, але сённяшняя экспазіцыя не ўмяшчае ў сябе ўсю колькасць найцікавейшых дакументаў, якія захоўваюцца ў яго рукапісным архіве. Таму прадстаўлены пісьмы самаго Караткевіча і яго сябру да яго. Гэта пісьмы Забейды Суміцкага, вядомага беларускага спевака. Гэта сябра і народнага пісьменніка Беларусі Янкі Брыля. Гэта сябра Жедліцкага Вацлава. А вельмі цікавыя
паштоўкі самаробныя Караткевіча з яго малюнкам, якія дасылаліся сябрам на вялікдзень. Вось такая цікавая і вельмі красамоўная паштоўка, на якой у 1971 годзе Караткевіч напісаў Янку Брылю: «На новое лето хай родится жито, щедрый вечер, богатый вечер. Образков умений тягни с кишени, щедрый вечер, богатый вечер. Пане наш Яне, пиши романы, спора и много от пана Бога. Щедрый вечер, богатый вечер». Нельга не засародить увагу на черновику письма Караткевича да Константина Георгиевича Паустовского. Черновик датаваны 1965 годом. Вельми добра ставится Караткевич да Паустовского, просить дозволу дослать свои творы и дать некий паранику параду, те отказ, варта ему писать, не варта. И мы ведаем, что у планах Караткевича было написать некую книгу, якая была падобна на «Золотую ружу» Константина Паустовского. А вось і вельмі цікавы яшчэ один блок документаў з архіва Владимира Караткевича под назвай «З усмешкай усур'ёз». Караткевич меў вельмі рэдкі дар, дар сяброўства. І дар, якім тоже валодаюць немногія. Ён любіў, цаніў і разумеў гумар. Сёння можна пабачыць вельмі цікавыя замалёўкі і шаржы на Караткевіча яго сяброў. Партрэты выкананы невядомымі асобамі, але можна пабачыць і цікавую шарж Васіля Быкова на Караткевіча і шарж Куксо, які быў падораны аўтарамі самому Караткевічу. Прысутнічае фрагмент альбома, які сам Караткевіч падараваў на вяселле сваім сябрам-краўцам. На жаль, гэта толькі копія. Арыгінал захоўваецца ў сям'і Краўцоў. Засяродзім нашу ўвагу на вельмі цікавым дакуменце. Гэта меню на вялікдзень. Вельмі многа старажытных страў ведаў Владзімір Караткевіч і гатаваў іх. Але з гумарам у 1982 годзе у красавіку ён зрабіў вот такі спіс, дзе што прапанавалася гасцям. Напрыклад, студзіна з хрэнам і студзіна без хрэна, агеркі хіньскі або в'етнамскі, бульба вараная аля Караткевіч, крывое мяса, па-простаму каўбаса, кансервы з кумбрыя п'янага пасолу, лімон аля кісламырдзін і гэтак далей. А вось яшчэ вельмі цікавы дакумент. Гэта заклад паміж Дубашынскім, Караткевічам і Памазанам наконт сузор'я Вялікая Мядзведзіца, у які бок павернуты коўш і ручка. Ось зроблены замалёўкі, як па Дубашынскаму, як па Караткевічу, і што занатаваў сам Владзімір Семёнавіч. У выпадку пройгрышу Караткевіч клянецца імям Оршы, Рагачова і ўсёй Беларусі аддаць Дубашынскаму і Памазану 2,5 літры каньяку любой колькасці зорак, калі ўжо справа ідзе на зоркі. Вось сябры паставілі свае подпісы. Караткевіч піша:
под раніцу, летом, не лічыцца. Лічым з вечара. Едзем за горад, а кошт паездкі на тым, хто прайграў. Вельмі цікавыя фотаздымкі, які былі зроблены падчас паездкі і адпачынку Караткевіча, Быкава і Савіцкага ў Піцунду. На адным з фотаздымкаў ёсць жартаўлівая чатырохрадкоўе. Дзесьці ў Дэлі паэтам нават не верыцца, дораць з кветак хамут і славу прарочыць. Я ж ад краю свайго заслужыў толькі перац, каб жваў, аж пакуль не вылезуць вочы. Вось гэта здымак. Жартаўлівыя подпісы пад іншымі фотаздымкамі. Вядомы ўжо вершык жартаўлівага характару, прысвечаны хірургу лечкамісіі «Калі побач сацішур» і іншы. І завершаюць юбілейную экспазіцыю дакументы аб ушанаванні памяці нашага класіка. Гэта віншавальныя адрасы ў сувязі з 50-годдзям з дня нараджэння, вершы розных асоб, прысвечаныя Караткевічу, а таксама фотаздымкі помнікаў пісьменніку ў Віцебску і Воршы, школы сярэдняй нумар 3 у Воршы, дзе вучыўся Караткевіч, і помніка на ўсходніх могілках. Сёння вялікая колькасць навукоўцаў, даследчыкаў, літаратуразнаўцаў працуюць з рукапіснай спадчынай Владзіміра Караткевіча. А група даследчыкаў пад кіраўніцтвам Анатолія Вераб'я рыхтуе да выхаду 25-томны збор твораў Владзіміра Караткевіча. Дзякуючы захаваным матэрыялам, рукапісам, гэта праца сёння стала магчыма. Ужо 18 тамоў з гэтага унікальнага збору пабачылі свет у выдавецтве «Мастацкая літаратура». Шаноўныя сябры, мы былі б вельмі рады, каб вы завіталі на нашу выставку, якая працуе да 31 снежня, і атрымалі асалоду ад знаёмства з унікальнай творчай спадчынай Владзіміра Караткевіча. Дзе мой край, там, дзе вечную песню пяе белавежа, там, дзе Нёман на захадзе помніць варожую кроў, дзе на ўзвышшах наваградскіх дрэмлюць суровыя вежы, і вішнёвыя хаты глядзяцца ў шырокі Дняпро.